программы компания МТС. Якостная и надейная мобильная сувязь по всей Беларуси. День добрый, панове! Вёска Вишнева, Смаргонский район, Гродненская область, Республика Беларусь. У нас, до речі, на Беларусі вёсак от з такой назвою Вишнева існує некалькі, і кожная з іх мае сваю цікавую, адметную историю. Ну, дык што, панства, пойдем заглянем у историю вёски Вишнева, что на Смаргоншчыне. Калісьці тут у лесе вось жыў хлопец з дзяўчынаю, якія вельмі моцна адзін аднаго кахалі, а звалі іх Васіль і Ганна. І жылі яны тут вельмі шчасліва і добра. Але вось аднойчы вечарам прыскакаў сюды ганец ад князя і сказаў, што на нашу зямлю напаў вораг злосны, які хоча захапіць нашу бацькаўшчыну і што трэба ісці бараніць наш край. Ну, Васіль узяў зброю, сеў на коня, а Ганна правяла яго вось сюды да гэтага скрыжавання і сказала, што Васіль, ты барані нашу бацькаўшчыну, а я буду молиться за тебе и чакать тебе. А вось тут на дрэўцы я павяжу стужачку вішнёвага колеру, як знак нашага з табой кахання, і няхай гэтае каханне абароніць цябе ад варожай шаблі. Доўгая гэтая вайна, панове, была, кажуць, гадоў 10 ішла, а то і болей. І як такі стужачка вішнёвая на дрэве відцвітала пад дажджом, пад сонцам, то Ганна заўсёды ішла і цапляла туды новенькую вішнёвую стужку, як знак кахання. І хто б не ішоў сюдою гэтым шляхам, то бачыў гэта, казаў: о, вішнёвая стужачка, значыцца, Ганна чакае свайго Васіля. І Васіль з гэтай вайны вярнуўся жывы, здаровы і з перамогаю. І вось пасля таго, кажа, тут з'явілася традыцыя такая, што з суседніх вёсак пачалі дзяўчаты сюды прыходзіць, і калі іхні хлапец ішоў там на вайну, у войска, то цаплялі на дрэве тут стужачку вішнёвага колеру, як знак кахання, і верылі ў тое, што гэта дапаможа іхнім каханым прыйсці да хаты жывымі і здаровымі. Ну, вось так і ўзнікла тут вёсачка верна кахання, якую пачалі называць вішнёвая стужка. А пасля слова стужка неяк знікла, і засталося проста вішнёва, вішнева. Даўно гэта, панства, было, але я вось заўважыў, што тут на дрэве вісіць вішнёвая стужачка. Мусіць, традыцыя працягваецца, і нейкая дзяўчынка чакае свайго хлопца з войска. Вось такая, панове, легенда. Хаця некаторыя сцвярджаюць, што назоў вёска атрымала ад возера, на беразе якога яна стаіць. Вось гэтае возера, панове, завецца Вішнеўскае возера. А завецца яно так ад слова «віш». Віш – гэта зазімаваўшая няскошаная трава. Дык вось, кажу, тут вакол было столькі гэтага вішу, таму што улетку падысці гэту траву скасіць немагчыма было, вада стаіць, а касілі толькі зімою, калі возера замерзала. Па лёдзе гэтую віш і касілі, і так і казалі: вось, хадземце да возера гэтага вішнеўскага, ды вішу накосім, ну, кароўцы ды коніку на падсцёл. Ну, а калі ўзнікла тут вёсачка на беразе, то таксама пачалі зваць Вішнеўская, а пасля проста Вішнева. А вядома Вішнева недзе з сярэдзіны 16 стагоддзя, як мястэчка Віленскага ваяводства. Ну і, канешне, што ў розныя часы тут былі розныя гаспадары, ну, Едыговічы, Баганскія, Дуброўскія, а пасля яно патрапіла да знакамітага беларуска-шляхецкага роду Сулістроўскіх. Сулістроўскія, панове, належалі да гербу Любіч. Выглядае гэты герб, дарэчы, вось так. У блакітным полі срэбная падкова рагамі ўніз, а на падкове стаіць залаты
кавалерскі крыж. А вядомы гэты герб любіць панства аж з сярэдзіны 14 стагоддзя. Паны Сулістроўскія напрыканцы 19 стагоддзя гэта былі адны з багацейшых людзей Беларусі. У іх было вельмі шмат зямлі, было шмат грошай. І грошы гэтыя яны не трацілі абы куды і абы на што, а дапамагалі сялянам, будавалі шпіталі, а таксама школы і храмы. Вось гэты касцёл святога Тадэуша, панове, тут, на самым высокім месцы Вішнева на гары, быў пабудаваны яшчэ аж у 1811 годзе уладаром Вішнева Крыштафам Сулістроўскім. І вось сцены гэтага касцёла яны бачылі і напалеонаўскія войскі, і кайзераўскія войскі, і гітлераўскія войскі. І нягледзячы на тое, што вось праз Вішнева праходзіла падчас Першай сусветнай вайны лінія фронту, гэта каталіцкая святыня цудам захавалася. Вось гэты касцёл святога Тадэуша пабудаваны на ўзор Віленскай катэдры. І трэба сказаць, што ён з Першай сусветнай вайны так ніколі і не зачыняўся. Ён працаваў і падчас Другой сусветнай вайны. Тады тут ксяндзом-пробашчам быў Юзаф Кісель. І вось партызаны яго несправядліва абвінавацілі ў тым, што ён дапамагаў немцам. І нават хацелі яго расстраляць. Але калі аб гэтым даведаліся прыхажане мясцовыя, то яны заступіліся за свайго ксяндза і выратавалі яго. І ксёндз больш ніколі не пакідаў гэтай вёскі, гэтага касцёла. Ксёндз-пробашч Юзаф Кісель пражыў 94 гады і 62 гады ён аддаў служэнню Богу і людзям вось у гэтым касцёле святога Тадэуша. От зари к тебе я взываю, я прошу, услышь голос мой. Каждый день, Господь, уповаю, на Тебя я всею душой. Я хочу к Тебе прикоснуться, где же Ты, я жду от зари. Вось гэтая званіца была пабудаваная разам з касцёлам. Ну, правда, вось касцёл, ён не ўвесь час належаў каталікам. Справа ў тым, што калі наш край ускалыхнуў 1863 год, то насельніцтва Вішнева падтрымала паўстанцаў. Падтрымаў Кастуся Каліноўскага і ксёндз гэтага касцёла. Прозвішча яго было Жук. І вось пасля паразы паўстання было вырашана адразу ж храм перадаць праваслаўнай царкве. Я вось не ведаю, ці змагаліся са зброяй у руках уладары Вішнева Сулістроўскія, але вядома тое, што яны дапамагалі вызваліцца з турмы тым паўстанцам, якія туды патрапілі. Сулістроўскія тады жылі ў Вільні, і вось дачка ўладара Вішнева Ірына Сулістроўская свае сілы усе накіроўвае на дапамогу паўстанцам. Яна, карыстаючыся сваімі сувязямі, дапамагае пазбегнуць шыбеніцы Зыгмунту Чаховічу. Чаховіч, дарэчы, пазней шмат у чым дапамог Янку Купалу. А таксама яна выратоўвае ад смерці будучага знакамітага мастака Андрыёлі. А тым паўстанцам, якія былі высланы ў Сібір, Ірына Сулістроўская шлі лісты. Ну, каб яны там не адчувалі, што тут, на гэтай зямлі, за якую яны змагаліся, аб іх забылись. І вось кажуць, што яна мела такі цвёрды, бескампрамісны характар.
Ну, карацей, сапраўдная беларуская шляхтянка. І вось у такую дзяўчыну закахаўся наш беларускі шляхціч, будучы этнограф, музыказнавец, лінгвіст Ян Карловіч. Энцыклапедычная даведка. Ян Александр Карловіч нарадзіўся 28 мая 1836 года на паўночна-заходняй Беларусі, сёння Літва. Беларускі польскі лінгвіст, этнограф, фальклорыст, музыказнавец. Скончыў Маскоўскі універсітэт, вучыўся ў Парыжы і Гейдельбергу, а таксама ў брусельскай кансерваторыі. Аўтар шматлікіх навуковых прац, том беларускіх казак, легенд, паданняў і прыказак і том беларускіх песень, сабраных Карловічам, зберагаюцца ў архіве Літвы. Прызнаваў за беларусамі права на самастойнае развіццё. Заклікаў вучоных даследаваць беларускую мову, стварыў часопіс «Вісла», на старонках якога друкаваў беларускі фальклорны этнаграфічны матэрыял. Памёр у Варшаве ў 1903 годзе. Ян Карловіч быў адзіны сын у бацькоў, і бацькі, канешне ж, нічога не шкадавалі, каб іхні сынок атрымаў добрую адукацыю. Ды і Карловіч рос такім вельмі таленавітым хлопцам. Ён вельмі любіў музыку, і ў 17 гадоў ён уже даваў канцэрты на вілаанчэлі. Ірына Солістроўская таксама вельмі любіла музыку. Яна добра спявала і іграла на фартэпіяна. І вось расказваюць, што для фартэпіяна яны і пазнаёміліся. І вось гэтая музычная пані у момант завалодала сэрцам Яна Карловіча. І вось гэта рэдкае каханне, якое здараецца нечаста, яны змаглі пранесці праз усё сваё жыццё. Вяселле згулялі ў Вільні ў 1865 годзе. Ну і вось на вяселлі бацькі Ірыны, паны Солістроўскія, падаравалі ім вось гэтую вёску Вішнева. Маўляў, вось бярыце і жывіце на здароўе. Ну, але тыя чамусьці вырашылі ехаць жыць за мяжу у Берлін. Ну, у Берліне яны там, Ян Карловіч займаўся навуковаю працаю, музыкаю. Ірына Солістроўская, яна таксама брала урокі музыкі ў лепшых нямецкіх настаўнікаў. Але вось, пажыўшы за мяжой і наглядзеўшы там розных дзіваў, яны як тыя птушкі з выраю вяртаюцца назад да хаты, так і Карловічы вырашаюць вярнуцца на сваю родную Беларусь і прыязджаюць у 1873 годзе вось сюды, у Вішнева. І вось тут, у Вішневе, Ян Карловіч вырашае цалкам аддацца навуцы. Тут ён пачынае вывучаць беларускі фальклор, таму што тут у гэтых мясцінах столькі розных паданняў, казак, легенд, столькі народных песен, абрадаў. І ўсё гэта нікім не вывучана. Ні адзін даследчык нават не дакранаўся да гэтых вось мясцін. А жывуць Карловічы у старым доме Солістроўскіх, які стаяў вось у гэтым старажытным парку якраз на гэтым месцы. Дом быў вельмі прыгожы, з чырвонай цэглы, з гатычнымі вокнамі. Ну, выглядаў ён калісьці вось так. І вось у гэтым доме ён сабраў вялізную бібліятэку. Тут ён напісаў дапаможнік па збору фразеалагізмаў, працу пра літоўскую мову і пачаў працаваць над стварэннем вялікага слоўніка польскай мовы.
калі вам, панове, раптам не будзе хапаць натхнення, ну, для напісання нейкага такого магутнага хіта музычнага, прыязджайце ў Вішнева. І калі вы тут у Вішнева гуляючы зловіце гэтую мелодыю, і у вас раптам не окажется под рукою паперы і алоўка, вы можете скарыстацца сваім мабільным тэлефонам МТС, патэлефанаваўшы сябрам і наспяваўшы ім гэтую мелодыю. Таму што мабільная сувязь МТС вось тут у Вішнева працуе проста выдатна. Ян Карловіч у Вішнева займаўся не толькі навуковай працаю. Тут ён разам са сваімі сябрамі і суседзямі, гэта з Альфредам Ромерам, са Скірмунтам, з Шаховічам, арганізоўваюць сялянскі банк і дапамагаюць усяму павету. А яшчэ Карловіч быў вельмі добры гаспадар. У яго тут быў свой бровар. А вось тут, у гэтым старажытным парку, былі аранжарэі, дзе раслі апельсіны, выспяваў інжыр, вінаград, персікі. А вось гэтыя вось старажытныя запруды ў парку ля возера памятаеце яшчэ пана Карловіча. І наогул, сяляне кажуць, што Карловічы былі самыя лепшыя паны ў свеце. Czegoż ty, dziewczyno, pod jaworem stoisz? Czy cię słońce pali, czy się wiatru boisz? Słońce mnie nie pali, wiatru się nie boję. Nie mam ja chłopczyny, smutne życie moje. У Яна з Ірынаю было трое дзетак. Гэта дзве дзяўчынкі і хлопчык. Ну і чацвёртага дзіцятка яны як бы не чакалі. Але, ну, вы ж самі разумееце, дзеткі могуць дзівіцца, калі іх ніхто не чакае. І вось тут, у Вішнева, у іх як цуд з'явілася чацвёртае дзіцятка. Нарадзіўся хлопчык, якога назвалі Мечыслаў, і які ў будучым стаў бацькам польска-сімфанізма. Энцыклапедычная даведка. Карловіч Мечыслаў нарадзіўся 11 снежня 1876 года у Вішнева. Польскі кампазітар і дырыжор. Вучыўся кампазіцыі і скрыпічнай ігры ў Гейдельбергу, Варшаве і Берліне. Арганізатар і дырыжор сімфанічнага аркестра пры Варшаўскім музычным таварыстве. Першы буйны сімфаніст у гісторыі польскай музыкі. Пісаў музыку для камерна-інструментальных ансамбляў, для фартэпіяна, творы, рамансы, песні і музыку для драматычных спектакляў. Запісваў беларускі музычны фальклор. Асобныя запісы выкарыстоўваў у сімфанічным трыпціху «Адвечныя песні» і «Літоўская рапсодыя». Дзяцінства Мечыслава прайшло вось тут, у Вішнева. Бацькі былі музыкі, і тут наогул усё было прасякнута музыкай. І Мечыслав ужо ў 6 гадкоў цудоўна іграў на скрыпцы. Ну, а яго першыя музычныя ўражанні былі гэта, канешне ж, беларускія народныя песні, якія спявала яму няня, якія спявала яму маці, якія ён чуў, як спяваюць мясцовыя тут сяляне. І менавіта вось тут, на Беларусі, сфарміравалася яго творчая музычная індывідуальнасць. І менавіта вось тут, у Вішнева, ён і адчуў гэтае чарадзейства музыкі. А калі Мечыслав вучыўся за мяжою, то ён заўсёды на вакацыі прыязджаў вось сюды. Ён спяшаўся ў роднае сваё Вішнева, да бацькоў. Ну і, кажуць, вельмі ён любіў з леснікамі хадзіць на паляванне, а таксама з рыбакамі. Часта на такіх вось лодках ён адпраўляўся вось на гэтае Вішнеўскае возера і ніколі не раставаўся з нататнікам, у які запісваў народныя мелодыі і гаворку мясцовых сялян. А вечарам ён браў скрыпку, прыходзіў вось сюды, на бераг Вішнеўскага возера, і тут іграў сваіх любімых кампазітараў – Вагнера, Чайкоўскага, Штрауса.
Вишнева, можна сказаць, было натхненнем вялікага кампазітара. У аснову яго самага буйнога сімфанічнага твора «Літоўская рапсодыя» леглі менавіта беларускія народныя песні, якія ён чуў вось тут, у гэтай вёсцы. Ды і вось яго польскія сябры успаміналі, што Мячыслаў размаўляў па-польску неправільна. Ён увесь час польскія словы перакручваў на беларускі манер і называлі яго тыповы ліцвін-русак. Бо рос Мячыслаў у беларускім асяродку. Дзякуючы ягонаму бацьку Яну Карловічу, Вішнева стала культурніцкім цэнтрам. Сюды даволі часта прыязджалі розныя знакамітыя людзі. І бываў тут, і кажуць, і былы паўстанец Фларыян Даноўскі, які двойчы быў у высылцы ў Сібіры. І Даноўскі Мячыслаў вельмі шмат расказваў аб тых паўстанцкіх часах. Сябрам сям'і Карловічаў быў і наш знакаміты класік, аўтар дудкі беларускай Францішак Багушевіч. І вось нават калі Карловічы з'язджалі куды з Вішнева адсюль, то тут за гаспадара пакідалі Францішка Багушевіча. І вось захавалася вельмі шмат лістоў Багушевіча да бацькі славутага кампазітара Яна Карловіча. І вось у адным з такіх лістоў ён піша Яну Карловічу, што сустракаліся з Мячыславам у Вільні. Часу было мала, каб паказаць яму Вільню, і таму мы пайшлі на гару Гедеміна, з якой я яму паказваў і расказваў аб нашай Вільні. Расказваюць, што Мячыслаў Карловіч пісаў нават музыку на словы Францішка Багушевіча. Мусіць, гэтыя сустрэчы з Францішкам Багушевічам, з Фларыянам Даноўскім і зарадзілі ў душы Мячыслава гэту любоў да беларускага народа, да беларускай песні, да беларускай мовы. Але вось пражыў наш славуты беларускі кампазітар Мячыслаў Карловіч вельмі мала. Ён у гарах патрапіў пад снежную лавіну і загінуў. А пахавалі яго 16 лютага 1909 года на варшаўскіх могілках побач з бацькам. У Вішневе ад сядзібы Карловічаў нічога не захавалася. Справа ў тым, што тут праходзіла вось праз Вішнева лінія фронта. І вось палац падчас гэтай вайны быў разбураны. Але захаваўся быў тут вось гэты вінны погрэб. Ён быў вельмі такі добра умацаваны. Ну, віно захоўвалі, не што-небудзь. Ну і вось віном гэтым частаваліся, я думаю, і Францішак Багушевіч тут калі быў, і сябры Карловічаў, і самі Карловічы. Ну і калі сюды прыйшлі немцы, віна, канечне, тут не знайшлі, але вось сам погреб ім спадабаўся. Яны зверху зрабілі яшчэ надбудову, і тут знаходзіўся нямецкі генеральны штаб. Наогул баёў тут ля Вішнева адбывалася, кажуць, вельмі шмат. Вось каля Вішнева стаіць гэтая старажытная капліца. Калі і хто яе паставіў, невядома. Але вось звычайна капліцы ставілі на месцах нейкіх такіх знакавых гістарычных падзей. І вось кажуць, што тут, на гэтым месцы, адбылася бітва паміж паўстанцамі Тадзеўша Касцюшкі і сувораўскімі войскамі. І ў гэтай бітве паўстанцы Касцюшкі перамаглі. І вось у гонар гэтай перамогі і была пастаўлена тут вось гэтая капліца святога Іоанна Хрысціцеля. У Вішнева амаль нічога не захавалася з тых старажытных часоў паноў Карловічаў. Разбурылі і палац, у якім жылі Карловічы. Але вось тут паўсюль гучыць вось гэтая музыка, гэтая вішнеўская рапсодыя, якая напаўняе сэрцы людзей верай у будучае. І вось яшчэ напрыканцы 19 стагоддзя бацька кампазітара Ян Карловіч казаў, што «Не, шаноўны пане, нельга сумнявацца ў тым, што Беларусь яшчэ зажыве сваім духоўным жыццём». Да пабачэння!